Навіны спартыўнага жыцця і планы па развіцці турыстычнай галіны рэгіёна сёння будуць абмяркоўвацца ў праграме «Дыялог». Гостем студыі прамога эфіру стане намеснік начальніка ўправлення спорту і турызму Гомельскага аблвыканкама Павел Анатольевіч Старасвецкі. Глядзіце праграму ў прамым эфіры на тэлеканале «Беларусь-4» у 19:20. Нумар телефона ў студыі 34-2043. Свае пытанні можна таксама адправіць на Viber 340-043. 3.